Богдан. І сьогодні ми вам почитаємо наступну казку. По-белоруску трошку, а трошку і по-ангельську. Казка наша сьогоднішня називається Make a Wish. Що це значить цікаво? Загадай? Жадання. Менавіта, загадай жадання. Бо казка гэта будзе пра цудоўнага чалавека, якого завуць містер Паттер. І у яго ёсць коцік. Цудоўна. Завуць гэтага кота Табі. Табі. Менавіта. Яны будуць святкаваць дзень нараджэння містера Паттера. Цікава мне, хто будзе святкаваць свой дзень нараджэння ў гэтым месяцы, ў траўні? У мяне такое адчуванне, што палова маіх сяброў мае дзень нараджэння менавіта гэтымі днямі. Ну і каго ўжо правінуў дзень нараджэння, таго я віншую, мы разам віншуем. Так. І жадаем моцнага прымоцнага здароўя і радасных адкрыццяў. Так, і у тых, у каго сёння дзень нараджэння, Ну, таксама. А сёння, 15 траўня, акурат дзень нараджэння ў маёй добрай сяброўкі Дашы. І я не ведаю, ці яна будзе глядзець гэтую казку, але на всякі выпадак перадаю ёй вялікае прывітанне. Так, і віншуем з днём нараджэння. Дзякуй, Богдан, што далучыўся. Дык вось наша казка. Напісала яе спадарня, якую завуць Сінтія Райленд. Казка гэтая незвычайная, она складаецца ажно з 3 гісторый. Трымаемся роўненька, яшчэ не вечар. Вось, і першая гісторыя, якую мы з вами зараз жа і пачнем, называецца пра містера Паттера. Называецца, давайте зараз паглядзім, называецца яна Good Heavens! Good Heavens! Калі амерыканскія людзі здзіўленыя вельмі моцна, і яны хочуць сказаць нешта накшталт нашага «Боже ласкавенькі!» альбо «Ого-го!», яны могуць крыкнуць гэтую фразу. Хто можа са мной паўтарыць? Good Heavens! Good heaven! Выдатна, цудоўна! І вось наш містер Паттер так і скажа. Першая частка называецца Good Heavens. Good heaven. І мы бачым, што ранкам, за сняданкам заспелі мы містера Паттера і ягонага кота Табі. Вось што мы бачым, што яны робяць? Цікава, што робіць містер Паттер? Мистер Паттер читає газету, а кот Тебі ест некий корм свой, ті, що те йому налили яблучний джем. Менавіта, яблучны цудоўны джем у нашага кота Тебі. А містер Паттер заняты восеньскімі навінамі у сваёй газеце. Тут так і называюцца навіны смешныя. October Madness! Кастрычніцкае вар'яцтва. Прыгожыя лісточкі на дрэвах, напэўна, тут звар'яцець колькі колераў. Альбо яшчэ Fall colors are really something. Загаловак галоўны на першай старонцы. Восеньскія колеры гэта нішто сабе. Мне здається, я не ведаю, хто гэта, як ви думаєте, хто гэта я. Ну я пожартаваў, што гэта амерыканскі прэзідэнт Трамп. А Трамп, дарэчы, вельмі кепскі прэзідэнт. Богданік, ага, давай паглядзім на дату гэтай кніжкі. Гэтая кніжка выйшла вельмі даўно, і я падазраю, што Трампа тады яшчэ не было ў прэзідэнтах. Пагатоў у восеньскіх навінах будзе не да яго, там жа колеры на дрэвах цікавыя будуць. Дык вось, it was a beautiful morning. Быў прыгожы ранак. Стаяў прыгожы ранак, і наш містер Паттер з котом Тебі снедаў. Снедалі яны чым? А снедалі яны смачным кейкам, вось у іх кейк ёсць. З разынкамі, калі што? Raisins, with raisins, exactly. And with an apple jam. Яблучны джем. Ці ест хто з вас, ці любіце вы, сябры, нашы яблучныя джемы? Я вельмі люблю, калі яго намазаць так смачненька. Нават на батон з маслом, гэта так здорава. І наш кот Тебі таксама вельмі любіць. Глядзіце, як мы пра гэта даведаемся. Mr. Potter looked at the date on the newspaper. Паглядзеў раптам на дату, напісаную на газеце, і пабачыў, што было October the 2nd. Які гэта быў дзень? Хто ведае? Другі дзень. А якога ж месяца? October. Па-ангельску October. Хто здагадаецца, што? Лістапад. Не зусім. Гэта восеньскі месяц, але не апошні, а другі. Я так і думаю, я пасля гэтых падумаў, што другі. А як называецца другі месяц восені? Кастрычнік. Выдатна, якія все малайцы, самі здагадаліся. Малайцы. І тут наш містер Паттер і сказаў: Good Heavens! Good heaven! А што гэта такое Good Heavens? Ого-го! Ого-го, сябры мае, як я мог забыць?
Гэта ж мой уласны birthday. Што гэта такое? День народжения. Tabby looked at Mr. Potter and purred. Паглядзіце. Котик Тебі паглядзеў на містера Паттера здзіўлена і раптам зрабіў так. Purred. Што такое purred? Што гэта? Усміхнувся. Завуркатаў. Ось таких. Хто чує, котик робить такі приємний гук, коли він задоволений таке. Purred. Так, яшчэ яго, дарэчы, на яго тварыку тут ёсць яблычны джем, ён не злізаў. Так, і такі тварик наша аўтарка, спадарыня Сінтія, назвала Мессі. Мурзатенький Мессі. Признайтеся, у кого з вас зараз Мессі фейс? Богдан, у тебе Мессі фейс? Не, Богдан вымыл аккуратненько. А у когось, видать, докладно есть Мессі, у когось нават от Apple Jam. Правда? Такое може бути, це буде вельми здорово. Сугучно з нашою казкою. But she was glad it was Mr. Potter's birthday, if birthdays meant a lot of apple jam. Джем. Вона радувалася вельми, тому що це свято. Бо коли свято, так і що без джема буде, правда? Містер Паттер, як ви бачите, поклав свою газету вниз, на стол, відклав свою газету, і задумався, як ви думаєте, про що він задумався в цей день? Щоб зробити президента плохо. Менавіта, коли ваш день народження прийшов, треба обов'язково неяк гэта адзначыць. Я упэўнены, што у вас адразу шмат планаў. Богдана заўжды вельмі шмат планаў. А што містеру Паттеру рабіць? Ён, бачыце, нешта ён трошечкі не надта радасна задумаўся пра такі дзень. Ён пачаў прыгадваць all his birthdays. Свой день народження. Менавіта все свае дні нараджэння. Especially those when he was a boy. Асабліва тыя, калі ён быў кім? Хлопчиком. І паглядзіце, які містер Паттер у дзяцінстве. Радавалася. На чым ён едзе? На самокате. Правильно. А што яму падарылі? Набор, з якого можна робити самолетики. Я думаю, в його дзяцінстве стопудоў не было Трампа. Гэта стопудоў, Богдан. І глядзіце, вы зараз все зразумееце, што я прачытаю в арыгіналі па-ангельску, як тут напісана было. He had loved birthdays then. He had loved. Був чудовний день народження. Ён свої дні народзінаў любіў. He had loved birthdays then. He always got a really good present. Він отримував шикарний подарунок. Presents, подарунки, менавіта. Like a scooter. Што такое скутер? Гэта самокат. До речі, гучыць як скутер, але гэта самокат. Гэта вельмі частая памылка, думаю. Or a model plane kit. А кіт гэта наборчик. З якога? Збіраюць самолетики. Model plane, that's right. Дзякуй, вялікі даражэнькі. Глядзіце, якія былі ў яго birthdays цудоўныя. Бачыце, што ў яго было на дні нараджэння? Быў кейк. Торт. Birthday cake. А што было в тортику, Богдан? Памятаеш па-ангельску? 7 свечак. І яшчэ ў яго... 7 свечак, як будзе па-ангельску свечка? Candle. That's right, 7 candles. А гэта ў яго ёсць раз, два, три, чотири сябры прыйшлі на яго дзень A нараджэння. company. Целая компания сяброў. 7 candles and the birthday cake. Balloons. Покажите пальчиками, где тут balloons? Что такое balloons? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь баллонников. 8 balloons. So great. Birthdays were perfect days. Якими были гэтыя дні? Чудоўнымі. Ідеальнымі. Perfect days, that's right. Давайте поглядзім далей. Але цяпер містер Паттер уявіў, што ж было б, калі б ён цяпер так святкаваў. Паглядзіце. But now I'm too old for the scooter. Я занадто старий для скутера. And I'm too old for so many candles. Я занадто старий для ось таких свечок. Што яму спатрэбілася, каб здушыць гэтай свечкі? Пожарный шланг. A fire hose. That's right, давайте все разом скажем. A fire hose. Fire hose. Але ён мог просто зрабіць лічбу, колькі яму спаўняецца гадоў, паставіць на яго дзве свечкі і займуць на ізі, правда? На ізі, easy-peasy, кажуть ангельці, було б легко. Too old for a cake with candles, as he said. Він так і сказав. Too old. Too old. Занадто старий. Too old for everything. Глядіться. Too old for the cake with the candles.
занадто старий для торту, занадто старий. Давай по-англійськи спочатку. Too old for balloons. Занадто старий для балоніків. Too old for blankets. Занадто старий, давайте скажем, не для плейну, а для подарунків. Можемо так сказати, так. Ну, напевно, він просто проведе, думаю, гэты дзень за столом разом со своим котом Тебі. Поснедає смачно. Моджа? Что він спитав свого котика? Моджа? Що можемо? Му, сам му, і ще криху джему. Я ще прихожу. А видите, що сказав Тебі? Тебі purred. Хто може? Давайте всі разом зробимо purred. Чудово. Вони так воркочуть, це так коти воркочуть. На самом деле. Jam was nice, jam was fine, but Mr. Potter would just have more jam. Я вам скажу по шчырасці, сябры, гэта зусім не канец нашай казкі, гэта толькі канец першай часткі, якая называлася Good Heavens! Good Што гэта? Good Heaven. Я прочитал тут. Не, пачакай, а што такое Good Heavens? Это... Ого-го! Менавіта, калі наш містер Паттер прыгадаў, што сёння ягоны birthday. День народження. А хто прыгадае, як будзе дзень нараджэння па-ангельску? Happy birthday. Правильно, birthday, это і будзе дзень нараджэння, а шчаслівага дня народзінаў happy birthday. Наступная частка у нас будзе называцца Can you wait? Але яе мы прачытаем для вас наступным разам. Заставайцеся здаровыя, шчаслівыя, Так. вясёлыя. До сустрэчы. До зустрічі. Пакуль-пакуль.